Патрапіць з Вільні ў Даўгаўпілс не цяжка. Можаце на аўтобусе, а можаце на дызелі. Мы выбралі другі варыянт. Кошт квітка 9 еўра. Гэта, напэўна, адзіны цягнік у Літве, які пакідае межы краіны за выключэннем паездак у Беларусь. Накшталт звычайны рыжскі дызель, якіх у Беларусі просьма. Але яго ўнутранае начыненне выглядае па-еўрапейску, чыста, дагледжана, культурна. Нам было зручна і камфортна ехаць. З акна дызеля Літва практычна нічым не адрозніваецца ад Беларусі. Усё тая ж прырода, усё той жа вясковы гарадскі побыт. Вось, напрыклад, станцыя Дукштас. А гэта станцыя Вісагінас. Дарэчы, каля гэтага горада знаходзілася адзіная атамная электрастанцыя Літвы. Так як у еўразвязе няма межаў паміж краінамі, важна было не прапусціць станцыю Турмантас. Гэта памежная літоўская станцыя далей Латвіі. Таму нам важна было заўважыць памежны слуп як сведчанне таго, што мы пакідаем Літву. Мы яго заўважылі. Барысаглебаў, Дынабург, Двінск, Даўгаўпілс. У розны час горад насіў дадзеныя назвы. Даўгаўпілс – горад на Даўгаве. У Беларусі гэта гучала так. Горад на заходняй Двіне. Так, вы правільна зразумелі, наша заходняя Двіна ў Латвіі называецца Даўгава. Вось таму, калі горад быў у складзе Беларусі, дакладней у складзе Віцебскай губерні Расійскай імперыі, горад называўся Двінскам. А так, як горад калісьці быў і беларускім, і рускім, то тут пераважае рускамоўнае насельніцтва. Гэта для нас вялікі плюс. А вось для Латвіі вялікае пытанне. Нельга не сказаць і пра этнічную прыналежнасць горада. Даўгаўпілс, можна сказаць, з'яўляецца сталіцай Латгаліі. Наогул, сучасная Латвія падзелена на 4 этнічныя тэрыторыі – Відземе, Курземе, Земгале і Латгале. Як казалі нам мясцовыя жыхары, не ведаю, наколькі гэта праўда, латгальцаў у Латвіі, асабліва ў Рызе, не вельмі любяць. Лічаць іх людзьмі другога сорту. Нам жа латгальцы спадабаліся. Адзін мясцовы мужчына нават з гэтай нагоды пажартаваў. Ён сказаў: «Латгалец – гэта беларус, які не дайшоў да Рыгі». Ну і яшчэ адзін факт – Даўгаўпілс – другі горад Латвіі па колькасці насельніцтва. Вось з чым нам не пашанцавала ў Даўгаўпілсе, дык гэта з надвор'ем. Мы пробылі тут некалькі дзён і амаль усе з іх былі дажджлівымі. Таму амаль уся наша экскурсія па Даўгаўпілсу суправаджалася атмасфернымі ападкамі, калі лічыць той факт, што мы для здымак горада здзяйснялі некалькі спробаў. Паговорым аб турыстычнай асаблівасці горада. Калі вы прыязджаеце ў Даўгаўпілс на цягніку, то, выходзячы з вакзала, адразу трапляеце на Рыгас і Ела, на Рыжскую вуліцу. Гэта пешаходная вуліца, якая вядзе да гістарычнага, культурнага і адміністрацыйнага цэнтру горада. Прыгожая вуліца са старадаўнімі дамамі, скульптурамі і іншымі інсталяцыямі. Напэўна, гэта любімае месца адпачынку мясцовага насельніцтва. Нам тут таксама спадабалася. У цэнтры пераважае гістарычная забудова. Ёсць гатэль Латгала, гандлёвыя цэнтры, тэатр, Даўгаўпілскі універсітэт. Дарэчы, пра гасцініцу Латгала.
Калі не памыляюся, на 8-м паверсе будынка знаходзіцца выдатны рэстаран з выдатным відам на горад. У дождж гэта выглядае больш эпічна. Калі ўжо казаць аб рэстаранах і кафэ, то ў Даўгавпілсе у вас не будзе з гэтым праблем. Яны тут прадстаўлены ў вялікай колькасці. Асобнай тэмы заслугоўвае Даўгавпілская, ці як яшчэ называюць, Дынабургская крэпасць. І як сцвярджае Вікіпедыя, яе будаўніцтва было пачата загадам імператара Александра I напярэдадні вайны з Напалеонам I з мэтай умацавання заходняй межы Расійскай імперыі. Так, гэта, вядома, не брэсцкая крэпасць, але атрымаць асалоду адпачынку тут гэтак жа можна. Што цікава, на тэрыторыі крэпасці размяшчаюцца звычайныя 3- і 5-павярховыя жылыя дамы. Гэта нас трохі здзівіла. У крэпасці маецца мастацкі музей мясцовага экспрэсіяніста Марка Роткі. Ну як мясцовага? Ён тут проста нарадзіўся. Прызнацца, яго творчасць на аматара. Як яшчэ не згадаць пра галоўную самую доўгую вуліцу горада. 18 навембра Іела. Назва вуліцы невыпадковая. 18 лістапада – Дзень незалежнасці Латвіі. Дарэчы, у гэтым годзе Латвіі 100 гадоў. Калі будзеце гуляць па ёй, абавязкова паглядзіце гарадскую турму. Пажадана з моста, вядома, якая вельмі нагадвае наш Пішчалаўскі замак. Яна ж уладарка. Калі шчыра знаходзячыся ў Даўгавпілсе, ты не адчуваеш тут еўрапейскага духу. Калі прыбраць латвійскую лацінку, дык увогуле не зразумееш, што знаходзішся ў Прыбалтыцы. Тыповы беларускі горад, тыповая хатняя атмасфера. Па-свойму гэта выдатна. Так, не забудзьцеся пракаціцца тут на трамваі. У Даўгавпілсе ён каштуе 43 цэнта, а ў нядзелю 21 цэнт. Вось такія зніжкі. Калі ўжо казаць пра гасцініцы і гатэлі, то ў Даўгавпілсе і хапае на любы смак. Мы людзі небагатыя, таму выбралі сціплы варыянт – гатэль «Алімп», які знаходзіцца каля рынку. Яшчэ шмат чаго можна распавесці пра Даўгавпілс, але, як гаворыцца, лепш адзін раз убачыць, чым 100 разоў пачуць, прычым сваімі вачыма. У наступным выпуску праекта «За мяжой» мы працягнем наша падарожжа па Латвіі. Наступны горад увогуле чакайце выпуск. Там і даведаецеся.